Выстава «Усе разам» — гэта унікальная магчымасць адчуць сябе ў вадавароце сучаснага мастацтва: жывапіс, графіка, скульптура, арт-аб'екты. Розныя віды і жанры, стылі і накірункі, манеры і тэхнікі выканання. Галоўная мэта арт-праекта — дапамагчы маладым мастакам рэгіёну заявіць пра сябе, прадставіць работы на лепшай выставачнай пляцоўцы абласнога цэнтра. Эта выставка была достаточно такой организованной. Это говорит о том, что молодые люди готовятся, они думают об этой выставке. Мне очень нравится, что вот эта молодежь, которая в каком-то там личном своем пространстве, творческом, они все-таки набрались смелости и пришли на «Усе разам», на обсуждение, на суд зрителя выставили свои работы. У сёмай экспазіцыі 41 аўтар і 71 работа. Мастакоў рамкамі не абмяжоўвалі, дакладную тэмы выставы не акрэслівалі. Маладым майстрам арганізатары далі магчымасць выказацца перад шырокай аўдыторыяй, здзівіць і заінтрыгаваць. Алексея Пагожава натхняюць родныя палескія краявіды. Пісаць з натуры мастак ездзіць у Споравае Бярозаўскага раёна. Створаны фантазія аўтара пейзаж на ростанях і рэальныя мясціны. На выставе Алексей прадставіў чатыры сваіх карціны. Реальная деревня, реальное место, моя прародина, то есть родина моей матери, куда я иногда приезжаю, и оно меня очень вдохновляет, потому что места, ну, в которых родились мои предки, они обладают какой-то силой, и творческая энергия там больше всего проявляется. Як рэінкарнаваць кучу жалеза ў твор мастацтва, ведае Антон Мартынюк. Свайго грыфона скульптар ужо паспеў пазнаёміць з мінскай публікай. Але спецыяльна да выставы ў Брэсце вырашыў стварыць новага жалезнага гадаванца. Конік з'явіўся на свет усяго за 4 ночы. Мне очень нравится тема там насекомых всяких и животных. И изначально это должен был быть жук, но, как всегда, с металлоломом такое бывает, как-то все идет не по плану, потому что детали все-таки диктуют свой характер. Ну и, в общем, какой-то из ночей я психанул, все разобрал. Когда второй раз собрал, получился уже кузнечик. Фёдару Бажану для палатна «Заяц» спатрэбілася каля чатырох соцень праязных білетаў. Работа адлюстроўвае вопыт карыстання грамадскім транспартам у ролі зайца. Каб паспець закончыць карціну і сабраць неабходную колькасць квіткоў, на некаторы час мастак нават змяніў сваё амплуа на добрасумленнага пасажыра. Это возможность увидеть свои работы вместе с работами других художников, которые обучались, получали образование. У меня, например, нет художественного образования. Я как бы самоучка, и для меня это уже было достижение быть на равных. Дакрануцца да сучаснага мастацтва ў выставачнай зале па вуліцы Савецкай можна да 29 сакавіка. Діяна Мішчук, Сергей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».